Слухайте, народ, спатрэбілася мне ў аптэцы набыць лекі для матулі. Яны заставались, здаецца, апошнімі ў Менску. Ну, я патэлефанаваў, кажу, ёсць. Мне кажуць, ёсць. Але аптэка зачынялась у 22 гадзіны, таму і не блізка знаходзілася. Таму я кажу, пакіньце, каля ласка. Буду праз паўгадзіны. Ну, добра. Скокнуў хуценька на ровар і паехаў. Прыязджаю. Кажу, вечар добры. Я вам тэлефанаваў па тым-то і тым-то лекам. Яна мне кажа, а прыходзіў нейкі мужчына і забраў. Кажу, як забраў? Яна кажа, я яго запытала, а вы тэлефанавалі? Ён кажа, да, тэлефанаваў. І ўсё, ён забраў. Я прасіў пакінуць мне, а ён забраў сабе. Вось такія козлы, слухайце, есть у Менску. Мне патрэбныя былі апошнія. Таму ніколі так не рабіце. Дзякуй. Насамрэч, ён, атрымліваецца, яе падмануў і забраў тыя лекі, якія я сабе замовіў. І можа я не правы, але здаецца, вось такі ён, да, сапраўдны твар беларуса. Падмануць, ды каб толькі сабе добра было.